Мужы галілейскія, чаму стаіце, углядаючыся ў неба? Гэта Езус, узяты ад вас у неба, прыйдзе гэтаксама, як вы бачылі яго, узыходзячым на неба. Аллилуйя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будет з усіми вами. И с Духом Твоим. Усіх вас щиро вітаю у святым Божым доме. 40 дзён проляцела ад моманту вялікай урачыстасці Пасхі. 40 дзён з моманту, як Христос перамог з трыумфам грэх і смерць. Сёння святкуем свята урачыстасць у небаўшэсце, када Езус Христос узыходзіць да свайго нябеснага Айца. Падчас гэтай урачыстай святой імшы буду маліцца ў наступных інтэнцыях. Просім Бога міласэрнасці прабачэння для Саковіч Ганны у 4-ю гадавіну пасля смерці і таксама за Віталія. Молімся за памерлую Марыю Грышан, каб абмытая крывёю Христа была даведзена да Божага валадарства. Каб гэтая наша малітва была Богу мілаю, каб гэтая ахвяра таксама была Яму даспадобы, упрыгожым нашу малітву шчырым пакаяннем за свае слабасці, грахі, за ўсе злыя ўчынкі, якія, на вялікі жаль, час ад часу у нас здараюцца. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. И вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся
Помолимся. Усемогутный Боже, мы сёння з верою шановуем у небаўшэсці Твайго адзінароднага Сына, які усім нам падараваў адкупленне. Учыні просім, каб мы, жывучы на зямлі, заўсёды узносілі нашыя душы да неба, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Першую кнігу я напісаў Тэафіля пра ўсё, што рабіў Езус, і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіць з Єрусаліма, але чакаць абяцанага айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёю ўладай. Але прыміце моц Духа Святога, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусаліме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіць, вось два мужы сталі перад імі у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Узнёся Бог под радостные вокличи. Узнёся Бог под радостные вокличи. Усе народы пляскайте у долони, радостным голосом вскликайте Богу. Бог грозный, Пан наивысшейший, великий владар над усё
Читание первого послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и открытия у познания Его и просветлил в очи сердца вашего, каб вы ведали, у чым надея покликания Егоного, и якое багаття славной спадчыны Ягонай для святых, и якая незмерная велич моцы Ягонай у нас, верующих, праз дзеянне магутнай силы Ягонай, якую Ён выявіў у Христе, калі уваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруч сябе на нябёсах, вышэй за ўсялякае княжанне, і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі Ягоныя, і паставіў Яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Идите и навчайте все народы, кажа Богом, я з вами во все дни, аж до скончения веку. Аллилуйя, аллилуйя, Пан за вами. и с духом твоим. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тобі, Пані. У той час Езус з'явіўся 11 і сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие усяму стварэнню. Хто поверить и охрыстится, будет збаўлены, а хто не поверить, будет осуджены. Тым, хто поверить, будут спадарожнічаць такие знаки. У імя мое будут выгонять злых духов, будут размаўляць новыми мовами, змеяў руками брать будут, и калі штосьці атрутнае вып'юць, не зашкодзіць им. На хворых будут ускладаць руки, и яны выздаравеюць. И пан Езус пасля размовы с ими узнесся у неба и сел праворуч Бога. А яны пайшлі и паўсюль абвяшчалі Евангелие. Пан садзейнічаў им и пацвярджаў слово знаками, что яму спадарожнічалі. Гэта словы Пана. Хвала Тобі, Христе. Нехай словы святого Евангелия змыюць правины нашыя. Амин. Узнесся Бог под радостные воклічы. Дорогие, як я уже казал на пачатку, 40 дзён проляцелі ад моманту уваскрасення нашага збаўцы Езуса Христа, трыумфу і перамогі яго над грахом і смерцю. Сёння читаем у Евангелии, як Христос посылае сваіх вучняў сеять душезбаўчыя словы по ўсяму свету, хрестить усе народы, хрестить у імя Айца і Сына і Святого Духа. Сам Христос узыходзіць да свайго Айца, даручаючы апосталам, а значыць разам з імі і усяму касцёлу, бо апосталы гэта падмура касцёла, працягваць тую ж самую місію па збаўленню чалавечых душаў. Праз 10 дзён пасля сённяшняй падзеі Дух Святы сыходзіць на апосталаў, ён асвятляе іх, надзеляе іх выключнымі дарамі і ласкамі, як толькі што чыталі ў Евангелии. Христос сказаў, што і злых духаў будзеце выганяць, і мёртвых будзеце ўваскрашаць, і хворых будзеце аздараўляць, і гэтак далей. Таксама надзеляю іх мудрасцю, розумам, мужнасцю, адвагаю,
открывая им сэнс Святого Писания, открывая им усе таямницы Божие. Даў ім дар таксама разумець і размаўляць на іншых мовах, каб ісці да тых народаў і хрысціць, як я ўжо казаў, іх у імя Святой Троіцы. Дарагія, мінулі стагоддзі, але касцёл Божы мае тыя ж самыя абавязкі. Гэта абвяшчаць Евангелле, хрысціць, навучаць і заклікаць людзей да пакаяння. За гэтыя стагоддзі былі ахрышчаны тысячы народаў, апосталы хадзілі па ўсёй зямлі, пасля апосталаў ведаем, што былі адданыя, самаадданыя місіянеры, якія ездзілі па ўсіх кутках зямлі. Дзе б якая новая земля не адкрывалася, туды адразу ехалі таксама прапаведнікі, каб сеяць Божае Слова. І гэтыя словы Хрыста далі багаты плён у шматлікіх кутках зямлі. Было шмат і мучанікаў, і святых аскетаў, багасловаў, тэолагаў, якія таксама нарадзіліся на тых новых землях, прыносілі добры плён. Хрысціянства стала самай распаўсюджанай рэлігіяй, рэлігійнай навукай у свеце. Але, дарагія, каб вера не згасала, яе, як агонь, трэба пастаянна, нястомна падтрымліваць. Бачым, як язычніцтва хоча ўзяць рэванш. А язычніцтва, д'ябал, карыстаючыся чалавечай слабасцю, схільнасцю да граху, заўсёды прабівае, грае на гэтых слабасцях чалавечых і стараецца, імкнецца, каб гэты паганства, гэта язычніцтва зрабіла такі рэванш зноў. Дух паганства са сваім матэрыялістычнымі каштоўнасцямі, гэтымі пачуццёвымі прыемнасцямі, пожадзямі, жарсцямі, гэтай пыхай мець уплывы над усімі, быць першымі, панаваць над усім, такі дух паганства. Незразумелым для сучасных язычнікаў такія цноты, як сціпласць, адрачэнне ад задавальнення ў гэтых пачуццёвых, нясенне крыжа, нейкія цярпенні, ўсё гэта для сучаснага свету, для большасці людзей трэба прызнаць, гэта ўсё чужое, нешта незразумелае. Усё хочуць гэтай матэрыяльнай нейкіх благаў, гэтых каштоўнасцяў, у двухкосці каштоўнасцяў, чыста ўсё матэрыялістычна, толькі то, што можна памацаць, толькі што можна атрымаць нейкае задавальненне і гэтак далей. Таму касцёл мае абавязак, павінен, не спыняючыся, заклікаць людзей да пакаяння, рабіць, кожнае пакаленне мела свае нейкія выклікі, свае праблемы, такія глобальныя. І ў нашыя часы бачым тоже столькі праблемаў. Таму касцёл павінен заўсёды пільна працаваць, старацца прапаведаваць, рабіць тую ж самую справу, якую рабілі апосталы. Дарагія, вучыць перадусім што? Вучыць людзей любові, вучыць самаахвярнасці, любіць дабрыні і міласэрнасці. А гэта ўсё добрае і збаўчае неадлучна звязана, канешне же, з адзіным імем пад небам Езусам Хрыстом. Без яго ўсё гэтае добрае губляе сэнс і ператвараецца ў карыкатуру. Ведаем, што шмат было такіх ідэалогій, якія казалі, што мы і без Бога можам і быць добрымі, і рабіць добрыя ўчынкі, але як без Бога это ўсё скажалася, як праз крывое люстэрка. Усё ператваралася ў карыкатуру. Это бачым і ў Савецкім Саюзе. Нібы вучылі нас у школе там сяброўству, добраму нас вучылі, але як без Бога, няма гэтага аўтарытэта, фундаменту, усё гэта неяк скрыўлена, фальшыва. Тое ж сама і ў сучасным свеце, у заможных краінах. Тоже нібы там гуманізм, кожнага чалавека трэба атуліць нейкай любоўю, а як няма Бога,
гэта рабіць без Бога, таксама бачым, што сколькі такіх з'яваў, таксама як крывое зеркало, як кажам, усё такое скрыўленае, часамі нагадвае карыкатуру, як я кажу. Таму тулімся усім сваім сэрцам да нашага любячага і міласэрнага збаўцы, слухаем ягоныя словы, чытаем Евангелія, вучымся ад яго і жывем, перадусім жывем так, як сапраўдныя ягоныя вучні. Амен. Дорогие браты и сестры, давайте разом услых вызнаем нашу святую, христианскую, збаўчую, апостольскую, католицкую веру. Веру у одиного Бога. Перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносунного Отцу, разве от Бога все сталось? Люди нас людей, и для нашего спасения, сошел с неба, и взял воскрешення померлих і життя вічного у будучому світі. Праз Єзуса Христа, який узышоў на небо і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молимся за святы костел, каб ён мужно обвяшчаў Божию правду и указывал свету вечной каштоўнасці. Тебе просим. Молимся за миссионеров, каб яны обвяшчалі Христовое избавление усім народам. Тебе просим. Молимся за народы, якія перажываюць конфликты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Тебе просим. Молимся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яны прызначаны для ўдзелу ў вечным жыцці. Тебе просим. Молимся за тых, хто прабывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Тебе просим. Помолимся, дорогие, таксама за ахвяраў апошняй другой сусветнай войны, таксама за ахвяры ўсіх войнаў, каб добры Бог прытуліў іх да свайго святога нябеснага валадарства. Тебе просим. Помолимся, дорогие, у інтэнцыі гэтай святой мшы, таксама за наших памерлых, дорогих, Саковіч Ганну у 4-ю гадавіну пасля смерти, таксама Віталія, за памерлую Марыю Грышан, каб абмытыя крывёю Христа былі далучаныя да супольнасці ягоных святых. Тебе просим.
Боже, выслухай наши просьбы и учини, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнули вечнага жыцця з Христом, у небаўшэсці якога сёння святкуем, які з табой жыві і валадарыць праз усе векі вечныя. Амин. Христос Пан, поставший з гробу, Аллилуйя, Аллилуйя, радость стал своему народу, Аллилуйя, Аллилуйя, дав життя без шкодовання, Аллилуйя, Аллилуйя, Тебя грешных ратования, Аллилуйя, Аллилуйя. Гэты день радость адзіна, Аллилуйя, Аллилуйя, прославляй Божага Сына, Аллилуйя, Аллилуйя, Бога в Троице вызнаваймо, Аллилуйя, Аллилуйя, честь и хвалу отдаваймо, Аллилуйя, Аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своє, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Ойче спрадвечный, покорно складаем Тебе гэтую ахвяру во урачыстасць у небаўшэсце Твайго Сына. Дазволь просим, каб праз гэты святы абмен дароў мы узнеслі нашае сэрцы да неба праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Возносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Угодно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче Усемагутны вечны Божа, бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў сёння ў неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету, валадар стварэння. Узыходзячы на неба, ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі увайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашую надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама увойдзем туды за ім нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе ім хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усі
Сапраўды, Боже, Ты святы, і справядліва хваля Тебе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Ісуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обещает смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Заслугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбы ў гэтай сям'і, якая па волі Твоей стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугаў Тваіх: Ганну, Віталія, Марыю, якіх Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ім, якія сталі праз хрост падобнымі ў смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Калі Христос уваскрасе целы памерлых з праху зямнога, і нашыя смяротныя целы прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, калі вытрыш усе слёзы з вачэй нашых.
Бо, бачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, якім Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усі вяки і вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали спаўнення счастливой надеи и прысця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, заховать Его у едности и свободе, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, передайте один одному знак святочного супокою. Спокой нам усім. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. И скажи только слово, и будьте оздоровлены душа.
Пан кажа, вось я з вами ва ўсе дні, ажно до сканчэння свету. Аллилуйя. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты уже на земли даешь нам удел у небесных таямницах. Просим Тебе, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность пребывает с Тобою у Христе Иисусе, які живе и владарить на веки вечные. Пан за вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословит Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михале, яшчэ раз вас усіх шчыра вітаю і віншую сённяшняй урачыстасцю, віншую сённяшнім святам. Таксама ў нашай дзяржаве свята Дзень перамогі, таксама ўсіх віншую. І з гэтым святам няхай будзе мір на зямлі, молімся аб спакоі ва ўсім свеце, каб спыніліся нарэшце ўсе гэтыя войны, каб знішчана была гэтая нянавісць, а запанавала любоў паміж людзьмі, паміж народамі. Дорогие, стараемся жить по-божьему, стараемся захоўваць Божие заповеди, памятаем словы Христа, які кажа, што Ён виноградная лоза, а мы толькі галінкі. Як галінкі атрымліваюць гэтую жывільную сілу ад асноўнага карэння, ад гэтай лозы, так і мы ад Христа атрымліваем усё неабходнае, ласкі і дары. Дорогие, помолимся яшчэ да ласцы беатификации слуги Божьего Фабиана молитвою. Фабиане, наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлет спаления покажи, край наш от лиха вераши. Фабиане, наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлет спаления покажи, край наш от лиха вераши. Фабиане, наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлет спаления покажи, край наш от лиха вераши. Боже, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Твоих, якія побожным евангельским жыццём и отданым служением поширали сярод братоў и сясцёр познание імя Твоего святого, обвяшчаючы Слово Твое и уделяючы святые сакраменты. Адары ласкаю хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступника Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа Пана нашага. І, дарагія, толькі нагадаю, што падчас гэтай святой імшы мы маліліся за памерлых, просячы для іх міласэрнасці, прабачэння, радасці, шчасця і святла вечнага ў нябесным валадарстве. Для Саковіч Ганны у 4-ю гадавіну пасля смерці і Віталія, а таксама за памерлую Марыю Грашан.
Ну і за іх традыцыйны велікодны перыяд молімся малітваю «Уладарка неба».